Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя гледачы. Сёння я трымаю цудоўную кнігу ў руках Аллы Кажэра «Казкі». Надрукавана яна ў Мінску выдавецтвам «Каўчэг» у 2017 годзе. Малюнкі да казак зроблены выхаванцамі Эўрыкі пад кіраўніцтвам педагога Лябецкай Лідзіі Васільеўны. Шчыра дзякую сына Аллы Кажэра Аляксандра за дараванне кніг казак і зборнікаў вершаў сваёй маці для працы з дзецьмі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з казкай «Сінютка-Анютка». Малюнак стральчонак Ксюшы, 14 год. Жила-была дзяўчынка Зося. Яна вучылася ў першым класе, вучылася старанна, чытаць умела раней за другіх дзетак. А чаму? Зося кожную літарку параўноўвала з якой-небудзь кветачкай ці раслінкай, малявала іх побач з літаркай. І атрымаўся ў дзяўчынкі незвычайны букварык. Аднойчы Зосі падарылі вялікі пачак фламастараў, таму яна яшчэ раз вярнулася да сваёй кніжачкі. Цяпер Зося размалёўвала кветачкі, лісцікі, карэньчыкі яркімі колерамі і так захапілася, што пачала маляваць ім вочкі, носікі, роцікі. І ўсё гэта царства быццам ажыло. Кветачкі сталі прыгожымі дзяўчынкамі, лісцікі хлопчыкамі ў капялюшыках, а карэньчыкі бабулямі і дзядулямі. Маці і бацька толькі дзівіліся з дачкі. Дзе толькі бачыла яна такія дзівосы? Але Зося не давала доўга разглядаць букварык, бо гэта была яе тайна, а яна належала толькі ёй. Малюнкі паступова сталі яе сябрамі. Зося вечарамі ціха размаўляла з імі, лежачы ў ложку, гартала свой букварык. Засынала з добрымі думкамі. А ўночы яны сніліся ёй на вялікім лузе, каля рэчкі, і нават размаўлялі, як жывыя. Сярод усіх кветак Зося асабліва любіла адну літару «С» і назвала яе «Сінютка-Анютка». Гэта кветачка нагадвала валошку, але з круглымі пялёсткамі. На кожным пялёстку Зося намалявала вочкі з вейкамі. Зося часта размаўляла са сваёй кветачкай, раілася наконт сваіх школьных спраў. Так мінуў навучальны год. Зося перайшла ў другі клас і ўжо зусім добра чытала. Нават брала кніжкі ў бібліятэцы. Але яе самаробны букварык з малюнкамі-літарамі заўсёды ляжаў на пісьмовым століку. Зося марыла, што ўлетку яна паедзе да бабулі ў вёску, і там абавязкова сустрэне такія самыя кветачкі, толькі жывыя. У бабулі сад і агарод, за веснічкамі прыгожы зялёны луг, а на ім жывое разнаквецце. І вось настаў той дзень, калі маці адвезла Зосю да бабулі, якая была вельмі рада прыезду дарагой унучкі. Назаўтра раніцай Сонейка прыветна зазірнула праз фіранку. На акенцы усміхнулася Зосі, быццам запрашала:
Уставай, гостя з города. Выйди ў садок. Там то убачиш цуды незвычайныя. Зося ціхенька вийшла ў сад і агарод і ўбачыла сапраўдныя дзівосы. Вакол было ціха. Зачараваныя кветачкі на клумбах яшчэ не прачнуліся, і галоўкі іхнія былі нізка нахілены. Зося пайшла далей па сцежцы ў самы дальні куток сада. Дрэвы прыветна ківалі Зосі сваімі галінкамі. Яна пяшчотна кранала іх рукой і ішла далей і далей. Каля плоту дзяўчынка ўбачыла расліны з вялікімі круглымі шапкамі лісця. Яна ў мінулым годзе іх бачыла і ведала, што гэта лопухі. Цяпер яны зноў разрасліся і буялі цёмнай зеленню. Зося стала асцярожна падымаць лісце лопуха і раптам убачыла ў цені прыгожую сінюю кветку. Яна была вельмі падобна да яе малюнка у самаробным букварыку. Малюнак стральчонак Ксюшы, 14 год. «Дык гэта ж сінютка-анютка!» — усклікнула Зося і ад хвалявання загаварыла з кветачкай. «Добрый дзень, кветачка! А я цябе намалявала ў маім альбомчыку і дала табе імя Сінютка-анютка. Ты ў мяне на літару «С». «Дзякуй, добрая дзяўчынка!» — адказала кветка. «Я вельмі рада, што ты прыехала, а то мне вельмі сумна адной. Ветрык занёс сюды маё семечка далёка з лугу. Вось каля плоту, каля лопуха я вырасла. Лопух мне, як добры бацька, і ў спякоту закрывае ад жаркіх прамянёў сонца, а раніцай поіць свежымі чыстымі расінкамі. Але я вельмі рада табе, дзяўчынка Зося. Ты прыходзь да мяне кожны дзень, будзем з табой сяброўкамі». Так Зося стала кожны дзень наведваць сінютку-анютку, паіла яе чыстай вадзіцай з калодзежа, размаўляла з ёй, ласкава дакраналася да сцяблінкі, а кветачка ад гэтай пяшчоты рабілася ўсё прыгажэй. Яе пялёсткі сінелі, як вочкі. Яны быццам свяціліся, калі наступаў вечар. Развітвацца не хацелася, але бабуля клікала Зосю ў хату. «Дабранач», — гаварыла Зося і пакідала кветачку да раніцы. Хутка праляцелі летнія дзянькі, і Зося павінна была вярнуцца з бацькамі ў горад, рыхтавацца да заняткаў у школе. Наступіў жнівень. Раніцай і ўвечары ужо адчуваўся подых восені. Прахалода нагадвала, што хутка прыйдзе час, калі панікнуць галоўкі кветачак, пажоўкне трава, ападзе лісце з дрэваў. Зося штораніцы прачыналася з думкай аб сінютцы-анютцы. Што будзе з кветачкай, калі стане холадна? Як уратаваць сваю сяброўку? І, калі маці прыехала за дзяўчынкай, Зося пачала прасіць: «Мама, давай возьмем да нас сінютку-анютку». «Якую сінютку-анютку?» «Маю кветачку.
Яна там у садзе каля плота расце побач з лопухам. Цяпер яна замерзне ад холаду. І Зося павяла маці ў сад знаёміць з сінюткай Анюткай. Мы хочам цябе ўзяць у горад, каб ты жыла ў нашай кватэры, звярнулася дзяўчынка да Кветкі. Мяне трэба забраць з зямелькай, на якой я расту, бо там мае карэньчыкі, адказала Кветачка. Бабуля прынесла рыдлёўку і асцярожна выкапала кветку. Затым змясціла яе ў слоік, паліла свежай вадзіцай, паставіла ў кошык і прамовіла: «Ну вось цяпер вязі сваю сяброўку ў горад. Калі будзеш любіць яе і добра даглядаць, то будзе расці і квітнець твая сінютка Анютка». Так Кветачка стала жыць у прыгожым вазончыку на акне каля Зосінага ложка. Зося цяпер вучылася ў 3 класе. Раніцай, калі прачыналася, віталася з Кветачкай, і тая жадала ёй добрых поспехаў у вучобе. Зося старалася вучыцца лепей, і калі рыхтавала хатнія заданні, то сінютка Анютка на вакенцы заўсёды слухала яе. Зося чытала Кветачцы казкі, пераказвала вершыкі на памяць. А сінютка Анютка ўсё квітнела, хаця наступіла зіма. На сцяблінцы з'явіліся новыя кветачкі. Праўда, яны не размаўлялі з Зосяй, але таксама былі прыгожыя. Аднойчы Зося вярнулася са школы вельмі сумная. У сінюткі Анюткі таксама панікла галоўка. І Кветачка спытала Зосю: «Чаму ты такая сумная?» «Задачку не рашыла ў школе, не даліся мне яшчэ вялікія лічбы». «А я дапамагу табе. Лічы мае пялёстачкі, і ты хутка рашыш свае задачкі». Цяпер, калі што не атрымоўвалася, Зося падыходзіла да сваёй сяброўкі, і ад дабрыні, якая ішла ад яе, усё выходзіла складна. Сінютка нават дазволіла Зосе ўзяць 1 пялёстачак і пакласці яго ў дзённік. Адбыўся сапраўдны цуд. У дзённікі сталі з'яўляцца толькі выдатныя адзнакі. А сінютка Анютка гаварыла Зосі: «За тваю дабрыню я таксама аддаю табе сваю, а дабрыня робіць цуды». Так і жывуць побач дзяўчынка Зося і Кветачка сінютка Анютка. Сяброўства – гэта назаўсёды. Вось і закончылі мы чытанне казкі Аллы Кажэра «Сінютка Анютка». Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу.